Добрый дзень. Ну, калі мне прапанавалі паўдзельнічаць мадэратарам на гэтай дыскусіі, такое было адчуванне пасля убачыў назву лабараторыя аўтарытарных рэжымаў. Беларусь, ведаеце, гэта як нейкае дасягненне, такія лідары мы ў гэтым. Але ўсё ж таки ёсць адчуванне, што Беларусь не першая краіна, дзе ёсць дыктатура, дзе ёсць рэпрэсіі. У свеце больш за 90 краінаў, якія называюцца аўтарытарнымі. Каля 30 жорсткія дыктатуры. Ну і вось пытанне, ці насамрэч Беларусь існуе ўжо як лабараторыя, ці мы праходзім досвед іншых. Ну і спадзяюся, нашы эксперты сёння адкажуць на гэтае пытанне, і запрашаю на сцэну Леоніда Морозова. Гэта беларускі юрыст, эксперт па міжнародным праве і правах чалавека, дарадца Светланы Ціхановскай па прававых пытаннях. Олег Агеев, беларускі юрыст і праваабаронца, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў і кіраўнік прававога цэнтра БАШ, эксперт у галіне свабоды слова і медыяправа. Матвей Купрэйчык, былы супрацоўнік беларускай міліцыі, публічны прадстаўнік Белпол. Владимир Лапкович, былы палітвязень, беларускі праваабаронца, вядомы беларускі праваабаронца. Вясна. Сядайце, дзе вам падабаецца. І ёсць у нас замежныя эксперткі. Моніка Станіслава Платек. Запрашаю. Гэта польская юрыстка, крымінолог, доктарка навук, прафесарка Варшаўскага універсітэта. Ну і яна яшчэ і сябра групы незалежных экспертаў ААН па сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Алесь Михалевич, гэта яшчэ беларускі удзельнік. Алесь Михалевич юрыст, доктар сацыяльных і юрыдычных навук і паліталогіі, грамадскі палітычны дзеяч. Ну і былы таксама палітвязень, але даўно гэта было. На шчасце, былы удзельнік прэзідэнцкай кампаніі 10-го года. І апошняя наша удзельніца, гэта Йоанна Шыманска, праваабаронца, кіраўніца праграм і стратэгіі Артикл 19 у Еўропе, экспертка ў галіне свабоды слова, свабоды СМІ і лічбавых правоў. Ну, давайте, час у нас не шмат, прапаную такую праграму. Каля 40 хвілін мы празмаўляем по заявленай тэме, далей будзе бліц, і далей будзе 15 хвілін на пытанні з залі. Рыхтуйце пытанні, спадзяюся, мы паспеем. Людзей шмат, экспертаў шмат, і прапаную такі фармат, што я буду задаваць пытанні. Гэта не нейкая тут, ведаеце, канфліктная сітуацыя павінна быць, і нешта такое, спрэчкі. Таму, калі ёсць што сказаць больш цікавае, чым маё пытанне, кажыце. Там падымайце руку, умешвайцеся, паспрабуем неяк так працаваць. Ну і першае пытанне да Владимира Лапковича. Справа ў тым, што Владимир не быў з намі з 20-го колькі гадоў? 4,5 гады, і бачыў, ну як прафесіянал насамрэч, бачыў знутры гэтую сістэму. Дык вось, як змянілася Беларусі гэтая сістэма і тое, што адбываецца ўнутры, у параўнанні з тым, што было до 20-го года і што адбываецца цяпер. Можа нейкі такі абрыс зрабіць? Сапраўды, у меня так атрымалася то, што я был в камандзіроўкі 4,5 гады і знутры паглядзел на всю гэту сістэму. Алесь Беляцкі, дарэчы, в калідоры на Валадарцы так і сказал, то, што мне і Валентину Стефановичу, што разглядаеце гэта як такую праваабарончую камандзіроўку, тады будзе прасцей. Прасцей не атрымалася, но камандзіроўка была такая весёлая. І сапраўды, калі казаць, я не ўяўлял, я правду кажу, што я не ўяўлял, што будзе насамрэч, і не ўяўлял, наколькі маштаб рэпрэсій вялікі ў Беларусі. Бо Алесь Михалевич, які тут прысутнічае, адзін з першых, яшчэ памятаю, пасля таго, як выйшаў на волю СІЗА КДБ ў 2011 годзе, был затрыманы за падзеі 2010 года. Ён адзін з першых, хто гучна заявіў пра катаванне ў беларускіх турмах, у беларускай сістэме КДБ. І тады гэта падавалася як такі збой сістэмы, як адзінкавыя выпадкі. Але зараз гэта маштабіравана на тысячы людзей, сапраўды, і ўзровень рэпрэсій
вялікі і татальны. Ён датычыцца ўсіх, то бок, скажем, мы, безумоўна, калі казаць юрыдычнымі тэрмінамі, маем справу з катаваннямі і іншым бесчалавечым абыходжаннем, і мы маем сітуацыю са злачынствамі супраць чалавечнасці. І гэта калі называць рэчы, я як юрыст, калі называць рэчы такімі імёнамі, таму што все прыкметы катаванняў і з міжнароднага права і нават з куцава беларускага крымінальнага права, які фактычна не фармалізуе паняцце катаванняў, але ўсё роўна яны там прысутнічаюць і фізічныя, і маральныя, і псіхалагічныя. І зараз такая сапраўды унікальная сітуацыя, бо людзі, які выходзяць на волю, могуць распавядаць гэтую праўду. І вельмі важна дакументаваць, вельмі важна адзначаць, таму што гэта, безумоўна, вялікі пласт, на якім будзе не толькі будавацца прававая будучая сістэма Беларусі, бо нам трэба будзе на гэтых прыкладах будаваць прававыя механізмы, якія не дапусцяць нават блізка нічога падобнага, але ў тым ліку і, в прынцыпе, на гэтых гісторыях будаваць і нашу нацыю, будучае наше пакаленне, таму што пра гэта важна гаварыць. І ўвогуле наша паняцце справядлівасці. Дзякуй. Як вы лічыце, новае з'явілася штосьці? Шмат людзей сутыкаліся з гэтай сістэмай і да 20-го года, але... Калі мы читаем там Шаламова ці Солженіцына, мы на Валадаркі, я не любіў чытаць у турме пра турму, но былі людзі, якія чыталі у турме пра турму, чыталі это вголас. Гэта сапраўды вельмі шмат у чым падобна. Палепшыліся бытавыя умовы, але ўзровень яны... У мяне такое адчуванне, што просто, вось, скажем, цемнікі, інструкцыі 30-х гадоў, якія былі у заходняй, былі ў Нямецчыне, былі ў Савецкім Саюзе, просто згарнулі з іх пыл, і пасля гэтага яны сталі такімі нарматыўнымі закрытымі дакументамі, па якіх сістэма пачала рэалізоўваць. Таму, насамрэч, сітуацыя не унікальная. Мы можам не кічыцца, што мы лабараторыя, бо і гэта не таму, што я, так скажам, філасофствую на ўзроўні эклезіаста, але ўсё роўна, але сапраўды гэта ўсё ўжо было. І таму гэта вельмі важна ўсё ж такі спыніць. Ёсць яшчэ і новыя формы рэпрэсіі. Звярнуся да Олега Агеева. Мы бачым, што з'явіліся нейкія механізмы рэпрэсіі адносна журналістаў, адносна таго кантэнта, які яны робяць. І нават сутыкнуліся з такой дзіўнаватай з'явай, калі адказнасць нясуць самі карыстальнікі кантэнту. Што вы адзначылі, што ў Беларусі з'явілася новага і як гэта можна інтэрпрэтаваць? Вітаю, шановне гаспадарства. Дзякуй за арганізатарам за запрашэнне на гэтую панель. І сапраўды, калі казаць пра рэпрэсію ў Беларусі, то, канешне, трэба адзначыць рэпрэсіі, з якімі сутыкаюцца медыя, з якімі сутыкаюцца журналісты. На сённяшні дзень фактычна усе незалежныя беларускія медыя прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі, і, адпаведна, шмат наступае адказнасці менавіта крымінальнай для журналістаў, для супрацоўнікаў гэтых рэдакцый. Але з тых ноу-хау, калі можна так сказаць, што робіць беларускі рэжым, гэта крыміналізацыя карыстання кантэнтам, які створаны, тое, як лічыцца ў беларускім заканадаўстве, экстрэмісцкімі фармаваннямі, і, адпаведна, прыцягнення да крымінальнай адказнасці аўдыторыі гэтых рэдакцый. Такія кейсы ёсць, і гэта не адзінае ноу-хау. Мне падаецца, калі мы бачым весь спектр пераследу, весь спектр рэпрэсій, то шмат у чым сапраўды таталітарныя рэжымы, яны падобныя. І у Беларусі, мне здаецца, унікальнасць сітуацыі у тым, што ўнутры краіны фактычна знішчана сістэма абароны правоў. У Беларусі адсутнічаюць механізмы эфектыўнай абароны парушаных правоў, як гэта прадугледжана міжнародным правам, таму што тыя інстытуцыі, якія павінны бараніць правы людзей, пракуратура, суд, на сённяшні дзень ператварыліся проста ў звенне ланцужкоў пераследу, ланцужкоў рэпрэсій, і, адпаведна, яны не выконваюць функцыю абароны парушаных правоў. І гэта яшчэ больш ускладняе сітуацыю, таму што, як казаў Уладзь, і як справа сведчаць маніторынгі, сапраўды беспакаранасць злачынцаў, якія дзейнічаюць ад імя дзяржавы і масава парушаюць правы, удзельнічаюць у рэпрэсіях, гэта ўсё вядзе да вось такога кому праблем, якія
звязаны і з пераследам, і з беспакаранасцю тых, хто гэты пераслед ажыццяўляе, сам здзейсніваючы злачынства. Мы бачылі, пачынаючы з 2020 года, вялікую колькасць адмоў у узбуджэнні крымінальных спраў за катаванні. Спробы былі ў праваабарончым сектары, і самі ахвяры катаванняў, і праваабаронцы, юрысты, адвакаты шмат чаго рабілі, каб спыніць гэта. Але нічога да гэтага часу не змянілася. Ніхто з тых, хто ўжо 6 год таму удзельнічаў у масавых злачынствах, не быў прыцягнуты да адказнасці. І вось адсутнасць механізма абароны правоў, адсутнасць магчымасці абараніцца праз прыцягнення да адказнасці сапраўдных злачынцаў, гэта ёсць вялікая праблема на сённяшні дзень у нашай краіне. Ну, то бок, нічога новага няма. На жаль, Выбачайце за гэтыя сумныя жарты, але... Ну, на жаль, калі глядзець усю дынаміку за 6 год, то з новага, мне здаецца, зараз масава стала, мы бачым прымусовыя вербоўкі і такое схіленне праз пагрозы да супрацоўніцтва. Мне здаецца, раней такога было менш. І яно раз-пораз траплялася на нашы маніторынгі, але зараз, мне здаецца, гэта масавая спроба вербаваць праз пагрозы і прыцягваць да такой прымусовай супрацы, калі пра нейкія навелы казаць, то, магчыма, вось такое зараз можна адзначыць. Ну і пытанне да Мацвея Купрэйчыка. Гэты чалавек, вы ведаеце, усе яго, выступае адначасова, ведаеце, такі праваабарончы жарт, і пра праваабаронца, і праваахоўнік, ці былы праваахоўнік. У Беларусі, на жаль, гэта розныя тэрміны, і вось у мяне такое пытанне да вас. Мы бачым, што гэта рэпрэсіўная машына, яна працуе, даволі эфектыўна працуе. Працуе без збояў. А ці бачыце вы, дзе ёсць слабое месца, якія можна зламаць? Насамрэч, рэжым Лукашэнкі даўно будаваў гэтую сістэму, і мы бачым таксама і тут у гэтай залі прысутнічае вельмі шмат прыкладаў таго, як гэта ўсё будавалася. І зараз, вось, калі мы берем слова вось гэтай лабараторыі, так, якое мы тут уже некалькі разоў казалі, то Беларусь зараз з'яўляецца такой лабараторыяй, як для... Беларусь выпрабуюць у якасці такога падовапытнага кроліка расейцы. І гэта вельмі сур'ёзная тэма. І калі мы кажам, што вось, напрыклад, беларускія сілавікі там і так далей, яны працуюць без бою, гэта ўсё адбываецца з прамой падтрымкай Расіі. Таму нам вельмі складана будзе нешта зрабіць і змяніць гэтую сістэму. Але ж, зараз мы збіраем вельмі шмат дадзеных аб тым, што рыхтуецца вялікая, ну, так бы, эскалацыя вайны ва ўкраіне. Мабыць, не толькі ва ўкраіне, а таксама ва ўсходняй Еўропе. І вось гэты наратыў, што калі вы будзеце надаль падтрымліваць рэжым Лукашэнкі, то вас могуць адправіць як мяса на фронт супраць Украіны, можа быць, супраць краінаў НАТО. Гэта вельмі узбуджае гэтых самых сілавікоў, вайсковых і так далей. Таму што для іх зараз ёсць, ну, я бы так сказаў, 3 асноўныя моманты, на якія яны ўсе глядзяць. Па-першае, гэта халадзільнік, на жаль. Па-другое, гэта маёмасць. Таксама пад удар можа папасці, калі пачнецца эскалацыя. Ну і трэцяе, гэта асабістае жыццё. Тое, што мы збіраем дадзеныя знутры краіны, сведчыць аб тым, што яны не хочуць паміраць за Лукашэнку. І зараз, калі мы ў такіх умовах, павінна гэтым карыстацца. Паказваць, што калі мы зменім путь нашай краіны, калі мы зменім шлях нашай краіны, то у нас будзе магчымасць выратаваць і вашыя жыцці, і жыцці вашых дзяцей, бацькоў і так далей. Гэта асноўныя моманты. Дзякуй. Ну, так выглядае даволі сумны сцэнар, як можа гэта змяніцца. Не хацелася б, каб Беларусь сутыкнулася з вайной паўнавартаснай. Леонид, да вас пытанне. Ці можна, ну, гэта пытанне нашай панелі, ці можна казаць пра экспорт беларускіх рэпрэсіўных практык, ці, наадварот, беларуская дыктатура, яна творча імпартуе розныя практыкі з усяго свету? Як вы лічыце, у вас шмат досведу ў гэтым плане?
На жаль, так. Доброй раніцы. На жаль, так, вельмі шмат досвіда зараз, пасля 2020 года. І тут трэба адзначыць працу літаральна ўсіх, хто тут знаходзіцца. І Моніка, і Йоанна, і, конечно, мае калегі, з якімі мы знаёмы давно. Я думаю, што без вас, калі б вы кожны раз не казалі слово «Беларусь», про нас бы уже, на жаль, уже забыли. Это про то, что и казала вчера Светлана Егоровна, и сегодня Павел Павлович. Каждый раз мы нагадываем слово «Беларусь», и про нас памятаюць, и про права человека в Беларуси памятаюць. То, что вы робите, конечно, это выдатная праца. То, что отбываецца зараз з теми людьми, якія з'ехали, якія знаходзяцца ў Польшы, безумоўна, рэжым актываваў гэту працу з Інтэрполам, і ён шукае людзей, калі ў 2020 годзе ён не моцна придумываў абставіны, ён просто пісаў палітычныя артыкулы, то пасля 23-24 года ён стаў, можа быць, крыху разумней, яны пачалі ўжываць эканамічныя артыкулы і пачалі ўжываць наркатычныя артыкулы. І гэта вельмі цяжка растлумачыць нашим міжнародным партнерам ці суду, нават Польшы. Я быў сведкам у судзе ў польскім Познані, я быў сведкам на судзе ў амерыканскім таксама і распавядаў, што Беларусь небяспечная краіна для дэпартацыі і шмат чаго. Безумоўна, яны актывавалі гэту працу, і тут я б хацеў, можа быць, анансаваць рэпорт, які мы зрабілі з маімі калегамі з Белпола і з кіберпартызанамі. Мы сабраліся і вырашылі вас пазнаёміць яшчэ таксама з 11 героями. Это белорусское бюро Интерпола. Вы можете знайти их прозвища, імёны. У нас есть их переписки, у нас есть відэа, дзе яны размаўляюць там адзін з адным, і як яны фабрыкуюць гэтыя справы. І некалькі кейсаў, насамрэч, можна паглядзець, як яны карыстаюцца гэтымі кейсамі. То бок, калі раней мы ведаем справу Алеся Михалевича, гэта ўжо даўно было, мне падаецца, ўжо вырасло новае пакаленне, гэта больш было ў Еўропе, але зараз літаральна апошні кейс быў у Аргентыне. І вельмі бяспечнай Італіі. Я ўжо не кажу пра Грузію, мы усе разумеем пра Візаран. Вельмі шмат беларусаў знаходзіцца ў Грузіі, мы памятаем, конечно, про кожнага з іх. Яны ездзяць в Арменію, іх затрымліваюць. Это звычайная справа, калі ты пачынаеш о 5-6 раніцы, калі гэта не Франк, то хтось іншы тэлефануе і кажа, што штосьці здаралася, давайте вытаскивать. Это кейсы, які адбываюцца літаральна там штотыдзень. На сённяшні момант я як старшыня юридичного департамента офиса Светланы Тихановской могу сказать, что у меня есть нотатник, где у меня записано 17 прозвищ, когда мы вытащили людей из тюрьмы. Шмат гэта ці мала, я не ведаю, але это 17 человек, может быть, некоторые тут находятся. Это якія зараз знаходзяцца на свабодзе, а не ў Беларусі. Ён, конечно, рэжым актывізуецца, хітры, але што мы можам зрабіць, напрыклад? Мы гэты рэпорт не зрабілі для того, каб, безумоўна, вы побачылі яшчэ. Я таксама заклікаю замежных партнераў. На жаль, мы, і я як не магу, як прыватная асоба, адаслаць гэты рэпорт у Інтэрпол, у Ліён. Але вы можете, як прадстаўнікі таксама сваіх дзяржаў, вы можете даслаць гэты рэпорт і паказаць. Давайте паспробуем заблакаваць гэту сістэму. Я не кажу пра адмовіцца. То бок мы павінны разумець, што насамрэч ёсць крымінальнікі беларускія, якія збегаюць, і іх трэба затрымліваць і трэба штосьці з імі рабіць. Але я заклікаю, што Беларусь не з'яўляецца бяспечнай краінай. Давайте судзіць у вашых нацыянальных судах іх. Але беларусаў, якія з'яўляюцца палітычнымі, пад пагрозу не ставіць. Вось для этого, может быть, репорт ставим. Мне падаецца, што транснацыянальныя рэпрэсіі, якія мы бачым з 2020 году, толькі пашыраюцца. На жаль, пра некаторыя мы не можам казаць, ці не бачна, ці людзі баяцца, але тое, што прайшло 6 год, і рэжым не спыняецца, мне падаецца, гэта тое і сведчыць аб тым, што мы робім сваю працу правільна. І за гэта ўсім, хто тут знаходзіцца, дзякуй. У нас есть замежные удельницы, спадарня Моніка, по-руску, по-белоруску, по-ангельску, як лепш. Давайте я задам вопрос по-русски, мы договаривались заранее, да, а вы попробуйте по-русски ответить. Если будет сложно, будем тогда переходить на другие языки. У меня такой, знаете, белорусско-центричный вопрос. Вот эта белорусская репрессивная система, лукашенковская система, это действительно что-то необычное в международном контексте? Или, в общем, ничего нового? Как вы видите это? Вы занимаетесь белорусской темой, я знаю, что вы эксперт в этой области.
Но я вам говорила, что я не политолог и что я не историк. Но зачем я отвечу на этот вопрос все равно, потому что это не будет так сложно. Я бы хотела сказать, что слушаю вас, и у Мартина Лютера Кинга был сон, а у меня была мечта. Мечта была такая, чтобы не на ново, но чтобы вернуть в ситуацию, когда в наших странах люди понимали друг друга, когда они говорили на своих личных языках, по-украински, по-белорусски, по-польски. С чехами будет сложнее, но даже русский и польский – это был язык, где люди могли себя понимать. Но недавно у нас была встреча во Вроцлаве, где мы открывали такое место, где будет развиваться культура польская и украинская. И тогда польская судья, которая судит в Международном суде в Страсбурге, она так чисто и так прекрасно говорила по-украински, что до меня дошло, что уже время менялись. Теперь придет нам просто учиться друг друга языков, чтобы говорить на ваших языках так, как нужно. Так что извините, что пока я не говорю на белорусском, только на русском. И теперь у меня очень сложная ситуация, потому что я в трех ролях. Самое главное, за которое вы меня пригласили здесь, это я член независимой группы юристов при ООН по правам человека Беларуси. Но с другой стороны, я просто польская женщина, а кроме того еще учительница на университете в Варшаве. И обсуждать белорусскую ситуацию в том складе, это сложно. Потому что, посмотрите, одна женщина, я не Беларусь, вы можете сказать о половине того, что в Беларуси. А здесь недостаточно женщин. Так что новая Беларусь... Спасибо. Но вещь в том, что это так есть. Это так есть. Без половины общества не сможем изменить ничего. А отвечая на ваш вопрос, эти 6 лет нашей работы показали, что в Беларуси достаточно нарушений, тех, которые подходят под преступления международных судов. Но в первом случае это достаточно нарушений, которые подпадают под суды белорусские. И то, что, если бы говорить о новых вещах, то, что новое, это то, что... Нет, зачем о новых, еще о старых? Потому что, мне кажется, очень важно, чтобы понять, и для меня это было новое. Я старая женщина, и я жила, когда существовал Советский Союз. И узнать, что никогда не было Советского Союза, что была Россия и был колониальный систем, где другие страны просто подлегали тому русскому систему, где сами люди в России тоже имели сложные вещи. Это вещь, которая очень важна. И то, что теперь случается, это попытка сделать наново систему колониальную просто. Это, мне кажется, важно, чтобы это понять. Во-вторых, преступления, которые случаются на Беларуси, они не оставляются на Беларуси. И это вдвоем. Во-первых, они выходят за рубеж Беларуси, и вы уже об этом говорили, я не буду повторяться. Но вторая вещь, которая очень важна, и мы это подчеркиваем очень мощно, потому что Беларусь в сравнении со странами, которые обсуждают на фоне ООН, она не выглядит так страшно. Если приходят страны Африки, если приходят страны Азии, там случаются вещи, которые выглядят хуже, чем те, которые на
Беларуси, которые страшны, да? Но то, что очень важно, чтобы понять, что то, что начинается в Беларуси не окончается, что эта система заражается в другие страны, в которых мы живем. И она не оставится в Беларуси. И для нас это очень важно, потому что говорить, что другие страны должны смотреть на Беларусь, ну, это приятно. Но где бизнес в том? А когда мы показываем, что это подкопает фундаменты других стран, подрывает спасибо, тогда начинаем слушать. Третья вещь, которая очень важна и которая тоже нова, что эти бесправные поведения, которые мы можем показать, кто за них отвечает, они просто доходят до того, что в наших странах эти права тоже начинают существовать и тоже понижает уровень правосудия, понижает уровень прав человека, понижает уровень бизнеса, который случается. Это тоже элемент, который начинает иметь огромное значение. И если говорить о бизнесе, то тоже новое. Тот террор, который существует на Беларуси, он существует как бизнес. То, что Лукашенко делает с людьми, которые выходят из колоний, выходят из тюрем, за то, что просто, значит, это есть handel людьми. Торговля людьми. Торговля людьми на уровне, которого мы не видели, на очень высоком политическом уровне. Но если бы, я уже окончаю, если бы на это так посмотреть, это видимо, что если бы наше конкретное решение, чтобы не допустить этого бизнеса на уровне перемен, которые случаются между другими странами, и чтобы здесь быть очень консеквентным, это дает возможность, чтобы на самом деле, я теперь говорю о вещах, о которых, может быть, я не должна говорить как представитель ООН, так что я об этом говорю как представитель университета Варшавского. Что это есть решение, которое может донести до ситуации, когда перемены будут возможны. Дякую. Дякую. Ну, після такого виступу, ведаеце, треба пасядзець падумаць, але ў нас не шмат часу, працягваем далей. Вось у меня такое пытанне пра беларускія спецслужбы за мяжой, ці рэальна ли яны могуць штосьці рабіць, ці могуць уплываць, напрыклад, на наше грамадства, якое знаходзіцца па-за межамі Беларусі, і дзе заканчваецца рэальная пагроза і пачынаецца, ну, той самы страх, які мы самі себе дадумваем. Як рэжым насамрэч рэжым і спрабуе стварыць гэтую сітуацыю страха, каб мы ўсе адчувалі недавер адзін да аднаго. Ну вось у меня пытанне да Матвея. Наколькі гэтыя магчымасці вялікія, што могуць зрабіць беларускія спецслужбы, як гэта вы бачыце? Ну зараз мы ўсе бачым тое, што яны могуць зрабіць. Кожны дзень яны пішуць сотням людзей і прымушаюць іх да супрацы. Але ж калі у вас ёсць магчымасць, калі вы разумееце, што далей за іх пагрозы нічога не будзе, калі ласка, апублічвайце такія кейсы. Калі вот да вас піша нехта, там піша, як яны любяць зараз пісаць такія героі за маніторамі і за клавіатурамі, што мы тут з незалежнасці 17 вам пішам добрый дзень, ну так і просто не адказвайце на іх паведамленні ўвогуле. Вось і ўсё. Вось і ўсё. То бок яны там сядзяць на незалежнасці,
а по факце яны самыя залежныя людзі на дадзены момант у нашай краіне. То бок калі яны не будуць паказваць гэтую працу, нічога не адбудзецца. Это па-першае, то бок спробы вербоўкі яны ідуць пастаянна. Па-другое, так яны засылаюць сюды людзей, так яны гэта спрабуюць. Але ж ёсць пэўныя структуры ў дэмакратычных государствах, выведкі, контрвыведкі і так далей, якія працуюць супраць іх. Мы ведаем кейсы, на жаль, яны не ўсе публічныя, як былі затрыманыя людзі неаднаразова. Але, як кажуць, працуем. Больш нічога сказаць не магу па канкрэтна гэтым пытанні. Яшчэ адным вельмі сур'ёзным момантам гэта ўжо сталая агентура, якая была завербована, напрыклад, яшчэ ў часы, калі мы яшчэ былі ў Украіне, напрыклад, калі мы можам, напрыклад, прыгадаць момант з дэпутатам, ну не з дэпутатам, як можна сказаць, як яго можна назваць, з Евгеном Дудкіным, які лічыў, што ён такім чынам дапамагае Беларусі нешта рабіць, а па факце ён быў завербаваным агентам КДБ, зліваў інфармацыю. І такія людзі ёсць, я ўпэўнены, што ў гэтай зале зараз такія людзі ёсць, таму ім всем прывітанне. Але ж не буду паказваць пальцам. Ну што яны могуць зрабіць, калі мы, як беларусы, будзем разам працаваць на будучыню Беларусі? Ну што яны, сальюць, што, напрыклад, Матвей Купрэчы хоча пасадзіць дыктатара Лукашэнка ў турму? Ну дык добра, ну хай мы яшчэ раз таму свае запіскі напішаць. Давайце працаваць, не трэба іх баяцца. Калі мы будзем вось так вось думаць, што той агент, ну так мы тут все будем хавацца друг ад друга, ні з кім не размаўляць, гэтага і намагаецца рэжым. Нам трэба працаваць разам і не баяцца. Ну страцілі маёмасць у Беларусі, ну прыедзем, забярэм назад. Ну дык што, дык трэба ж працаваць, набліжаць гэты час. Добра, дзякуй за адказ. І у мяне пытанне да залі. Падыміце руку, хто сябе... Ну, гэта па-першае, хто агент, а па-другое, хто сябе, вот мы за межамі Беларусі знаходзімся, хто сябе адчувае ў бяспецы? Ну, дзякуй. Я пытанне падрыхтаваў, спадзяваўся, што ніхто не падыме руку. Ну, ёсць людзі, не ўсе, але ёсць. Дзякуй за ваш адказ. І у меня пытанне да Йоанны, спадарні Йоанны. Тоже по-русски, да? Лучше так. Мы уже затронули вот эти транснациональные репрессии, да, для которых не обязательно приезжать агенту в Польшу, агенту КГБ. Достаточно использовать интернет, достаточно использовать то, что у человека есть связи внутри Беларуси. И насколько европейские государства, на ваш взгляд, и технологические компании вообще в принципе воспринимают эту проблему? Либо это, ну, знаете, как я сам сталкивался, когда те же транснациональные репрессии и государствами, и компаниями технологическими крупными воспринимаются просто как отдельные инциденты. На ваш взгляд, как это выглядит? Спасибо большое за приглашение. И тоже извиняюсь, что буду говорить не на белорусском, так как считаю, что это самый красивый славянский язык, но, к сожалению, не смогу вести этот диалог с вами пока еще на белорусском. Что касается цифрового аспекта транснациональных репрессий, я думаю, что мне нравится, хотя очень много работы еще перед нами, но нравится мне то, что за последнее время все больше и больше говорится об этом аспекте. И когда вот сейчас и на уровне Евросоюза резолюции или тоже недавно была резолюция Парламентской ассамблеи Совета Европы, уже тоже есть понимание, осознание, что вот это цифровые аспекты этих репрессий, их нельзя считать отдельными инцидентами, и их тоже надо рассматривать вместе вот с более, скажем, традиционными транснациональными репрессиями, если могу так их назвать.
То, что мы наблюдаем, это, к сожалению, тенденция не снижается. То есть эти атаки, угрозы атак именно в онлайн-пространстве, они усиливаются, они не заканчиваются. И главная проблема в том, что до сих пор у нас есть такая модель защити себя сам. То есть правозащитники, активисты, журналисты, организации должны следить за своей цифровой безопасностью, должны выделять на это ресурсы, а все знаем, насколько это сложно, насколько это затратно. И тоже нельзя никогда этого останавливать, потому что злоумышленники, они тоже учатся, и их методы становятся тоже все более и более новые, сложные, и нам тоже нужно постоянно все время учиться. А таких экспертов, которые могут нам помочь понять, что мы имели дело с атакой транснациональной, их недостаточно. И думаю, мы все это здесь прекрасно знаем, потому что хотя с 2020 года очень много тоже появилось инициатив, которые помогают белорусским организациям, активистам, журналистам по этим вопросам, но все равно таких экспертов, которые технически могут делать более сложные анализы, их просто недостаточно. Поэтому на международном уровне, мне кажется, что не хватает вот такой, во-первых, координации, то есть есть уже в отдельных странах какие-то попытки создания механизмов, где можно вот написать, сообщить о том, что мы думаем, что мы стали жертвой транснациональной репрессии. Но это в отдельных странах, это еще никак не объединяется. А самое главное – это собирать информацию. Потому что только так мы можем понять, что это не отдельный инцидент, а это атака именно, например, на белорусское гражданское общество. И так как было в какое-то время назад ситуация с сигналом, что многие белорусы получили вот такую попытку взлома, захвата их аккаунтов, мы это знаем только потому, что вот эксперты получили информацию, что таких людей было много, и это не был единый случай. Поэтому вот я бы хотела видеть на международном уровне вот именно координацию с объемом информации, а на уровне национальном вот координацию, вот какие-то пункты сбора информации тоже, куда человек может обратиться, если он считает, что стал жертвой такой цифровой транснациональной репрессии. Потому что все, что начинается в интернете, мы знаем, может привести к более серьезным потом еще ситуациям в жизни, в офлайн. И это может и затронуть и уголовные дела, или даже то может считать людей, которые внутри Беларуси, что очень опасно. Этого сейчас нет. И так как я сказала, вот все еще такое ощущение, что вот гражданское общество само по себе должно заниматься такой защитой и сбором информации, а это очень сложно, потому что никогда у нас не будет таких ресурсов, как у страны, у государства, которое вот пытается вот такие атаки постоянно развивать. Спасибо. Дякую за адказ. Насамрэч, учора і сёння адбываецца такі прыклад. Адбываецца атака на беларускія медыа, выгнанне незалежныя медыа. Наш праект таксама атакавалі. Непрыемна. Сутыкаемся амаль што кожны дзень з такімі праявамі. І ёсць яшчэ пытанне мне да Алеся.
і больш такое практычнае можа быць, таму што ну вы як юрыст, які займаецца справамі, у тым ліку людзей, якія ну, звязаны з Інтэрполам, калі людзі сутыкаюцца з гэтай праблемай, з міжнародным вышукам. На ваш погляд, дзе знаходзіцца вось тое слабае месца сістэмы абароны ад палітычна матываванага пераследу? Чаму гэтая сістэма ну, робіць гэтыя памылкі? Фёдор, дзякуй вялікі за пытанне. Я думаю, што асноўная праблема з'яўляецца ў тым, што калі дзяржава уваходзіць у нейкі міжнародны клуб, Інтэрпол гэта другая па велічыні міжнародная арганізацыя пасля Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, дэ-факта прымаецца такі стандарт, што мы адзін аднаму верым. У мяне ёсць любімы анекдот пра Петьку і Васіля Івановича, як Петька паехаў у Брытанію граць у карты і вяртаецца адтуль з вялікімі мільёнамі. У яго запытваюцца, як табе ўдалося гэтыя мільёны зарабіць. Ён гаворыць, ну мы пачалі граць в покер, в нейкі момант я кажу, ну што, цяпер вскрываем карты, а мне адказваюць, а джентльменам вераць на слова. І вось пасля гэтага у мяне карта як пайшла, дык вот атрымліваецца, што Інтэрпол верыць джентльменам на слова, а джентльменаў тут, як мы ведаем, абсалютна і няма. І з аднаго боку Інтэрпол прыняў дастаткова правільнае рашэнне па Беларусі і Расіі, што все запыты з Беларусі і Расіі ідуць праз прававы дэпартамент Інтэрпола, аўтаматычна не вывешваюцца і толькі пасля нейкай праверкі далей дадаюцца в базу. Гэта значыць, што калі чалавек абвінавачваецца в экстрэмізме, у класічных палітычных артыкулах, то ён праз сіта Інтэрпола не пройдзе. Але ўявім сабе сітуацыю, што, напрыклад, справа па Белапану гэта справа за несплату падаткаў. Быццам бы гэта агульнакрымінальная рэч. А нейкія нашыя хлопцы абвінавачваюцца ў хуліганстве, бо яны збіраліся пабіць, напрыклад, міліцыянера. Так, на самой справе гэта былі мірныя пратэсты, дзе проста гэтая справа афармляецца як хуліганства. Калі чалавек з'яўляецца прадпрымальнікам, натуральна ён махляр, або там ён не сплаціў падаткі і так далей. І ці можа Інтэрпол все такія справы вылоўліваць і адрозніваць вось гэтае сіта ад палітычных справаў ад непалітычных, тым больш мы цудоўна ведаем, што Беларусь таксама вучыцца, я маю на увазе не Беларусь, але афіцыйны рэжым вучыцца кожны раз глядзіць, а што пройдзе, эксперыментуе, як бы праз што можна прайсці, праз якое сіта, як праз гэтае сіта прайсці і чалавека ў гэтую базу дадаць. Гэта адна вельмі сур'ёзная праблема, на якую няма такога відавочнага адказу, хіба толькі мы скажам, што давайте лабіраваць, каб Беларусь цалкам выключыць з Інтэрпола. Але як нашыя польскія калегі сказалі, калі на Беларусь глядзіш з пункту гледжання Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, то там ёсць рэжымы нашмат больш людажэрныя. На вялікі жаль, гэта праўда. Для Еўропы наш рэжым з'яўляецца чымсьці рэальна жудасным, страшэнным і так далей. Але калі ты прыязджаеш там в Афрыку альбо глядзіш на некаторыя краіны Лацінскай Амерыкі, аказваецца, што беларускія гэтыя катаванні гэта такая лайт-версія, бо нас же там тысячамі не закатывалі в асфальт, не забівалі і так далей. Так? А рэжымы ёсць абсалютна розныя. І другая праблема Інтэрпола, пра якую я хачу сказаць, гэта тое, што ў Інтэрполе існуе, якую можна эту праблему вырашыць дастаткова лёгка, вырашыць з дапамогай міністраў унутраных спраў краін Еўрасаюза. Тое, што Беларусі дазволена на запыт праз камісію контроля файлаў Інтэрпола, Беларусь мае права засакрэціць інфармацыю. Сказаць, мы гэтую інфармацыю вам не дазваляем разгалошваць. Гэтая працэдура створана для нармальных дэмакратычных краінаў, дзе можна заўсёды наняць адваката, і гэты адвакат спакойна атрымае доступ да інфармацыі, ці ёсць крымінальная справа, няма крымінальнай справы, ці чалавек абвінавачваемы, не абвінавачваемы. У Беларусі, як мы цудоўна ведаем, незалежныя адвакаты або сядзяць в турмах, або былі пазбаўлены ліцэнзіі і з'ехалі з Беларусі, то бок фактычна наняць у Беларусі адваката, які будзе адлюстроўваць, прадстаўляць ваши інтарэсы, немагчыма. Таму чаму, з якой нагоды Беларусь павінна мець права засакрэціць інфармацыю і не сказаць увогуле, ці гэты чалавек з'яўляецца, ці ён ёсць у адносінах да яго чырвоны цыркуляр, ці не. Гэта вот базавая такая рэч, якую мы павінны прапрацаваць ужо сёння і для афіцыйнага Менска гэтую лазейку закрыць. І яшчэ маленькая фраза да папярэдняга пытання пра
массавыя вярбоўкі. Мы маем свайго нобелеўскага лаўрэата. Мы маем аўтарытэтнейшую арганізацыю праваабарончы цэнтр «Вясна». Кожная спроба вярбоўкі павінна быць паведамлена пра яе, паведамлена ў праваабарончы цэнтр «Вясна». Гэта базавы механізм паводзінаў, да якога я не проста заклікаю. Калі вы пра гэта не паведамляеце ў «Вясну», лічыце на вялікі жаль сябе пасобнікам беларускага рэжыма. Проста пра любую такую спробу адразу паведаміце. Так? Гэта, мне здаецца, гэта правіла такой базавай гігіены, да якога я вас усіх заклікаю. Дзякуй вялікі. Падтрымаю слова Алеся. Мы размаўлялі на пачатку гэтай дыскусіі. Безумоўна, гэта такая вялікая праблема. Беларусы, не саромьцеся, калі ласка. Я, может быть, хотел додать до слов Олеся, все слушно, под всем подписывайся. Может быть, крыху додать, когда мы размовляем про международный пошук, розыск, знаходятся, на жаль, заўсёды люди, якія лічаць, што я самы разумны. Я поеду ў Грузію, потому что Тбилиси выдатны город. Пасля я по земле поеду в Россию, потому что там, я думаю, что российцы, яны заняты іншымі справамі, не будут проверять. И межи между Беларусью и Россией нема. Я съезжу хутенько, зменю пашпорт и назад. И самое цікавае, калі у гэтых людей есть международная оборона в Польше. Это, конечно, топ-левел разумности, якія не могут зразумець. І, безумоўна, тут, конечно, трэба кожны божий раз распавядаць, што Беларусь і, конечно, Россия не з'яўляюцца бяспечнымі. Не трэба ехаць в краіны, якія могуць выдаць. І мне падаецца, мы з Алесем, і Алесь кожны раз в эфире Еврорадио так распавядае, што не трэба ехаць. І мы з офісам таксама. Але кожны раз сустракаемся з такімі выпадкамі. Я разумею, што людзі стомлены. Але я думаю, што калі вы тут прыйшлі, таксама, яшчэ раз, калі вам не цяжка, папярэдзьце сваіх знаёмых ці блізкіх. Мы разумеем, што стомлены, трэба пачакаць, мы ще займаемся, але не трэба ехаць в Беларусь. Так, пакуль што. Дзякуй. Дзякуй. Ну, галоўную праблему вы пачулі, Алесь агучыў яе. У Інтэрполе працуюць джентльмены, таму ёсць праблемка. Слухайте, у нас часу уже не хапае, насамрэч, на працяг гэтай дыскусіі, і давайте перейдем до бліца. Я б так фіналізаваў бы гэтую нашу дыскусію кароткімі, вельмі кароткімі адказамі на такое простае ці складанае пытанне. Ці працуе міжнароднае права супраць транснацыянальных рэпрэсій і дзе галоўныя прабелы? Вось коротка, адзін адказ. Калі ласка, пачнем з вас, Яна. Я думаю, что механизмы и некие инструменты уже есть, но вопрос в их в исполнении. Этого точно не хватает. Но существует тоже мнение о том, что это явление тоже должно иметь даже свою, возможно, конвенцию на европейском уровне. То есть тут это вопрос большой, а я должна была коротко только. То есть есть, но должно быть лучше в исполнении вот того, что уже есть, плюс новые. Дякую. Матвей. З одного боку так, інструменти працюють. Ми бачимо, що дякуючи, наприклад, команді Офісу Світлани Тихановської, НАУ Павла Латушки, інших організацій, у нас атрымліваецца даставаць людзей з вельмі сур'ёзных і непрыемных сітуацый. Але вы пра прабелы. Алеш, тое, што казаў Алесь, мне вельмі так аж у душу попало пра джентльменаў. У нас быў вельмі каросенькі такі выпадак, раскажу. Беларускае КДБ закупляла апараты МРТ для сваёй там бальнічкі і так далей. Ну і яны закуплялі іх у эстонцаў. Мы эстонцам кажам, гэта КДБ купляе, не прадавайце. Ну, што эстонцы зрабілі? Яны напісалі, на жаль, туды, а вы часам не КДБшнікі, ну не з КДБ, тыя кажуць, не, мы не адтуль. І яны такія, ну добра, прадаем. Вось у чым. Я лічу, што вось гэта і з'яўляецца прабелам тое, што так, еўрапейцы, яны вельмі выдатныя людзі, вельмі светлыя, але ж усе справы, якія тычацца ўзаемадзеянню з тымі, хто знаходзіцца ўнутры краіны, павінны паддавацца крытычнай ацэнцы. Ты павінен адразу паглядзець,
пераправерыць 10 разоў, а ўжо потым нешта рабіць. І вось гэта такі прабел. Дякую. Калі казаць пра механізмы і міжнароднае права, я б адзначыў, што так, сапраўды яны працуюць. Бачу вялікую колькасць людзей у гэтай зале, хто дакладна мае статус дадатковай абароны ці статус уцекача, і гэта таксама сведчанне працы міжнародных механізмаў і міжнароднага права. Я ведаю кейсы, дзе улічаны былі, у тым ліку транснацыянальны пераслед пры прыняцці рашэння аб наданні статуса уцекача, але заўсёды ёсць пытанне эфектыўнасці, якасці і паўнаты гэтай працы. Ёсць вялікая колькасць, калі міжнароднае права ці не мае магчымасці даць той вынік, які дзеля аднаўлення справядлівасці патрэбен, ці працуе неэфектыўна. Таму сапраўды ў гэтай працы ёсць як падвышаць эфектыўнасць, і гэта задача для ўсіх нас, для юрыстаў, для праваабаронцаў, каб рабіць іх болей эфектыўным, у тым ліку міжнародныя механізмы, ААН, АБСЕ, Рада Еўропы, тыя магчымасці, якія даюць гэтыя міжнародныя установы, іх існуючыя інстытуцыі, як іх выкарыстоўваць эфектыўна, гэта наша агульная задача. Дякую. Дзякую вялікі. Я б хацеў азначыць адзін момант пра тое, што можа быць робіць гаспадарня Моніка і таксама з каліжанкамі. Гэта амаль унікальны досвед. Тое, што робіць міжнароднае права і ААН для Беларусі. У нас ёсць спецдакладчык, так? А это дадатковы інструмент. І, канешне, это яшчэ раз падкрэсліваюць, як важна в своем роде эта проблема. И на мой погляд, потому что я учуся, может быть, больше за 7 год як юрыст-міжнароднік, мне падаецца, што права міжнароднае працуе, і трэба кожны раз узгадываць гэта, может быть, не самым лепшым чынам, але калі вы зараз адчыніце кішэню і дастанеце блакітны пашпарт жэнеўскі, гэта калісьці, может быть, такія людзі, як мы, сабраліся і сказалі, што трэба такі дакумент. І вось як яно працуе. Але як чалавек, які зараз працуе ў палітыцы, я б, конечно, сказаў, можна найлепей. Дякую. Вельмі каротка, у нас часу не хапае. Вельмі важна той механізм, які мы зараз запусцілі, гэта міжнародны крымінальны суд. Гэта вельмі важны механізм, і всім нам вельмі важна працаваць, каб да літоўскага кейса, таму што літоўцы менавіта ўзбудзілі справу за транснацыянальнае злачынства з боку Беларусі. Вельмі важна, каб да гэтага літоўскага кейса далучаліся іншыя краіны. Краіны там Польша, Украіна, іншыя краіны, якія мяжуюць з Беларусю, якія маюць магчымасць узмацніць гэтую працэдуру. І, канечне, гэта тыя працэдуры ААНаўскія, пра якія ўжо казалі. Дзякуй. Через месяц эта группа независимых экспертов по Беларуси будет представлять следующий рапорт, который показывает, какие нарушения существуют и какие нарушения существуют, если мы возьмем международные судья, и тоже эти судья, которые судят индивидуальных людей. Я не знаю, это случится через год, через 2, через 3. Бывает разные. Но это тоже видно, что Международный криминальный суд, он работает. И у него есть воля, чтобы это сделать. Подготовленные материалы существуют. Спасибо большое всем, которые давали свои сведения. Это очень для нас важно. Это во-первых. Во-вторых, мне кажется, что надо посмотреть тоже на то, что случилось в Беларуси в 2020 году. Это была вещь, которую мир не ожидал. И мне кажется, что эта сила, которая в самых белорусинках и белорусинах существует, это тоже может быть очень важно для перемен, которые будут наступать в самой Беларуси, но тоже в других странах Европы. И то, что мы стараемся показать, что интересы Беларуси не ограничивают до Беларуси, только это есть часть наших всех интересов. Кроме того, что обеспечение прав человека важно для самых прав человека, это тоже может быть элемент, который будет иметь значение в переменах. Дякую.
Ёсць такая фраза: калі ты забіў аднаго чалавека, ты забойца, калі ты забіў сотні людзей, ты вялікі палітык. Дык вось палітыкі вельмі неахвотна пагаджаюцца на пераслед іншых палітыкаў, нават калі гэтыя палітыкі такія людажэрныя, як Лукашенко. Ёсць савецкі анекдот, які прыпісваецца прадстаўніку прокуратуры, які сказаў фразу, говорит: когда ведешь следствие, самое главное не выйти на самого себя. Дык вось Захад вельмі часта гэтага баіцца, і Беларусь як ёсць палігонам аўтарытарных практык, так для нас Беларусь ёсць палігонам міжнароднага правасуддзя. І таму я хочу падзякаваць і Паўлу Латушку з нацыянальнага антыкрызіснага ўпраўлення і Святлане Ціхановскай з офісам у асобе Леаніда Марозава, таму што нам ёсць чым ганарыцца, у нас атрымліваецца вельмі шмат што, і я ўпэўнены, што ў нас все атрымаецца. Дзякуй. Дякую вам. Ну і, наколькі я разумею, у нас есть яшчэ некалькі хвілін на адказы? Ёсць? Ёсць. Калі ёсць пытанні, караценька, без рэкламы. 7 хвілінаў ёсць. Дякуй. І калі ласка, задавайце канкрэтна пытанне чалавеку. Не ўсім адразу, а канкрэтна чалавеку. Алло. Да, есть. Александра Мамаева, Координаційна рада Беларуси. Мне якраз до ўсіх, я выбачаюсь. Не, давайте, не хопіць часу, один чалавек. Мне падаецца, што зараз у дэмакратычных сілах вельмі не хапае нейкай супольнай групы па бяспецы на 3 структуры. Офіс Святланы Ціхановскай, Координаційная рада, аб'яднаны пераходны кабінет з далучэннем праваабаронцаў, з далучэннем, не ведаю, Белпола, там кіберпартызанаў, каб можна было, напрыклад, там атрымліваць дапамогу менавіта па бяспецы. Калі вас вярбуюць, што рабіць? Вось я сёння пачула, што трэба ўвесну, а я думала, што трэба паведамляць у Белпол. Што рабіць, калі там ціснуць на сваякоў? Што рабіць там з Інтэрпол, куды дасылаць гэтыя кадры, да каго звяртацца, да Лявона ці да некага яшчэ. Вось як вы ставіцеся да ідэі стварыць такую групу ў дэмакратычных сілах, каб гэта была такая наша служба бяспекі? Дзякуй. Дзякуй. Уладзь, Можно я коллективное меркование скажу? Мы все за. И все мои коллеги подпишутся. Паспрабую каротка, 2 моманты і пытання. Першы момант, сёння прагучала тое, што неабходна паведамляць увясну, калі цябе спрабуюць вербаваць. Варта таксама паведамляць і пра тыя сітуацыі, з которымі, напрыклад, сустрэлася я ў 21 годзе, калі мяне намінавалі прадстаўляць беларускую нацменшасць у магістраце горада Прагі, калі пачалі пашыраць паведамленне пра тое, што яна насамрэч агентка. І гэта вось яшчэ адзін такі аспект. Ясна, што гэтае паведамленне было закінута кімсьці з КДБ, і яно пачало гуляць па соцсетках. Я лічу, што гэта таксама псуе рэпутацыю тых, хто насамрэч годна прадстаўляе асобныя нашыя супольнасці, і з гэтым таксама трэба змагацца публічна. Другі аспект, які хацела згадаць, мы сёння назвалі ў голас адрас, дзе знаходзіцца КДБ, это незалежнасці. У Чэхіі камуністычная партыя знаходзіцца на вуліцы палітычных вязняў. Я думаю, што вось нам гэтую сцежку трэба дайсці, так, каб усе рэчы называліся сваімі імёнамі. Ну і таксама пытанне. Значны фокус у гэтай панелі быў на транснацыянальнай рэпрэсіі і на вярбоўку. Я б хацела, каб мы напрыканцы вярнулі фокус унутр Беларусі. Апошнім часам у некаторых замежных СМІ пры прыняцці некаторых рашэннях па міжнароднай абароне часам мы бачым, што замежныя партнёры апелююць да паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Каротка, скажыце, у чым палягаюць схаваныя рэпрэсіі, ціхія рэпрэсіі, і у чым на сёння пагаршэння гэтай сітуацыі? Ох, ну пытанне так на адказ на 1,5 гадзінкі. Не ведаю, хто можа адказаць, Уладзь? Міраслав Мікулевіч. Слыхаць? Пачакайце зараз. Вельмі каротка, бо у нас зусім няма часу. Скрытыя рэпрэсіі – гэта тыя рэпрэсіі, якія ёсць, але мы іх не бачым, таму што сістэма моніторинга, яна фактычна знішчана. І гэта катаванні, гэта крымінальныя справы, дзе мы не ведаем ні прысуда, ні саміх аспектаў гэтых крымінальных спраў. І гэта то, што зараз масава распаўсюджваецца адміністратыўнае пакаранне, якое становіцца таксама вельмі асноўным. Таму
рэпрэсіі в Беларусі не зменшыліся, і мы працуем з міжнароднымі партнерамі, каб гэта данесці. Рэпрэсіі застаюцца на вельмі маштабным высокім узроўні. Толькі рэжым для таго, каб весці свае перамовы і спрабаваць выйсці на нейкае паразуменне з захадам, пачал іх хаваць і не апублічваць. Дзякуй. Дзеля гэтага, у тым ліку, наша арганізацыя Белпол сумесна з прадстаўніцтвам аб'яднанага пераходнага кабінета па сацыяльнай палітыкі, з Дисsident Бай, Вясна, таксама ініцыятывай Вольныя, выпусцілі 2 месяцы таму даклад аб рэальным маштабе рэпрэсій унутры Беларусі. І там і вельмі добра паказалі тое, што рэпрэсіі не змяншаюцца, яны кожны дзень павялічваюцца. Гэта па-першае. Па-другое, яны хаваюцца. І мы павінны разумець, што рэжым Лукашэнкі пасля прыходу прэзідэнта Трампа пачаў хаваць, натуральна хаваць рэпрэсіі ўнутры краіны. Яны перасталі выпускаць пакаяльныя відэа, яны перасталі гэта рэкламаваць, так скажам, што ў іх там усё пад кантролем, што яны ўсіх там зачынілі і так далей. Таму мы павінны адвакатаваць тое, што ў Беларусі нічога не змянілася, і мы павінны уплываць на змены ўнутры краіны. Дзякуй. Дзякуй. Я хочу добавить для того, что это не только отсутствие и лишение права до обороны, но это тоже арбитральное продолжение лишения свободы, которые для людей, которые уже сидят. Но надо тоже понимать, что те, которые выходят, они не выходят. Во-первых, те, которые выброшены из страны, это запрещено международным правом, но те, которые остаются, они под угрозом преследования, они не могут свободно жить, свободно работать. И это не только они, это тоже их близкие семьи. Дякую. У нас, на жаль, нема часу больше на питання. Одно питання вельми коротке і один і адказ. Усьо. Добре. Мирослав Микулевич, у еўрапейскіх міграцыйных службах усё часцей з'яўляецца адмова ў абароне з фармулёўкай, што сітуацыя ў краіне стабілізавалася. І пытанне, няхай будзе да ўсіх. Да ўсіх не, каму пытанне, калі ласка? Хто, напрыклад, займаецца гэтым усім? З вас? Вось. Тады будзе да ўсіх. Дзе канкрэтныя працоўныя механізмы бяспекі і спынення адмоваў для беларусаў на сёння, а не абстрактныя дакументы, размова пра будучыню. Усё. Дякую. Я думаю, можно не то, что коротко отказать, а с практичного отказать, что уже зроблено. По-перше, я ведаю, что Павел Павлович Латушко уже был на встрече с польскими коллегами. Я ведаю, что Светлана Георгиевна так само была, размовляла и передавали документы об том, что отбывается. Я не лечу, что это змена в системе политики польской, коли йде отмова в международной обороне. И давайте так, за прошлые месяца, кольки там было 52 кейса, коли человеку отменили, и з ситуацией, яким мы маем, наприклад, до мене звернувся один чоловік. І я не буду, безумовно, казати про ім'я, але я всю справу прочитав, і приблизно, як ви розуміли, може бути, як це виглядає, у цій справі було написано так. Я хочу отримати міжнародну оборону у Польщі, і причина, я не вижу своей личной перспективы и роста личного в Беларуси. Ні в одного документа, ні в одного здимка, ні в одного чого ще другого. Я не кажу, що це всі справи, але це один випадок. І тут два боки. Я упевнений, що і НАУ, і Папа Шлатушка, і АПК, і Офіс, ніхто не відмовить від консультації і допоможе яким документам. Треба звертатися. І треба так само розуміти інший бок. І пробачте, коротко не отрималося. Дякую. Дякую. Дякую всім за А можно мне еще один вопрос? Один маленький. У нас у 55 хвилин все повинны вернуться. Только 15 хвилин на кого паузу мы заберем час у людей. 2 минуты. Коли дозволяют организаторы. Да. Уважаемые коллеги, я, конечно, понимаю, что мы можем до бесконечности констатировать, как режим в виде объединенной преступной группировки продолжает, извините, нас стиснуть и так далее. Но у меня очень такой конкретный вопрос. Продолжают сидеть тысячи и более политзаключенных в тюрьмах. Как вы, процесс освобождения приостановлен, можно так сказать пока, временно или нет, я не знаю. Как вы видите дальнейшие пути разрешения этой ситуации и пути освобождения? Дякую. До кого питання? Глядзіце, зараз мы маем такую ситуацию, что Беларусь стоит на пороге поновного уварвання на боку Росії ва Украіну. Калі гэта реально адбудзецца, ці, напрыклад, калі з тэрыторыі Беларусі будзе атакавана ўсходняя Еўропа. І калі гэта адбудзецца, не тое, што пра беларускіх палітвязняў усе забудуць.
Не тое, што пра беларусаў тут людзі забудуць. Увогуле забудуць, што існуе такая краіна. Таму мы зараз тое, што я асабіста бачу, таксама мои калегі з Белпола тое, што бачым, мы можам змагацца з рэжымам толькі ціскам. І калі мы будзем даціснем рэжым да такога стану, што ён ужо будзе у нас прасіць, каб мы остановилися, каб мы пайшлі, тады мы зможам спыніць рэпрэсіі. Без спынення рэпрэсій мы не зможам нічога змяніць унутры краіны. Мы можам думаць аб 100 особах, аб 200 особах. Мы павінны думаць аб краіне. Я это слышу 6 лет. Извините, не Тады понимаю. займитесь чымсьці і пачніце працаваць у гэтым накірунку. Пожалуйста. Дякую вялікі. Дякую Все, вялікі. давайте спынем дискуссию. Дякую за удзел у гэтай панелі. Ну, І дякую, Фёдор, мадэрацыю вам. Дякую вялікі, што сачылі за часам. Спадары і спадарні, мы вяртаемся ў 55.